Больш за 60 дзіцячых работ у тэхніках жывапісу, малюнка і лінаграфіі. І ўсе яны пра вайну. Выстава «Нашчадкі перамогі» арганізавана ў рамках праекта «Мир без межаў». Дзеці стваралі карціны на аснове сюжэтаў сямейных гісторый, літаратуры, фільмаў ды пасля сустрэч з вязнямі лагераў і турмаў. Работы, которые представлены, вот настолько совершенны и закончены. Каждое произведение имеет такую самоценность, что просто не выставлять это нельзя. Это уже коллекция уникальная получилась. Прадзед Яўгеній, адной з юных мастачак, быў ваенным архітэктарам. Ён канструяваў пераправы, прайшоў усю вайну і ўдзельнічаў у бітвах на Курскай дузе, пад Прагай, у Сталінградзе, прайшоў Берлін. Все эти рассказы родителей о наших предках меня побудили создать работу, которая будет не показывать все ужасы войны, показать мирное время, как обычный ребенок играет в войну, не осознавая, что на самом деле это очень страшно. А за окном просто происходит праздник 9 мая. Ганна натхнілася раманам Барыса Васільева «У спісах не значыўся» і напісала карціну «Я салдат айчыны». Другая яе работа за родную Беларусь, зборны вобраз. Я старалась отобразить быт моего сверстника в военные годы, то, как дети войны рано брали в руки оружие и шли помогать сражаться наравне со взрослыми. На картине ему помогают любовь Божьей Матери и его родной мамы, а в завершении картины показано дерево, которое символизирует опаленную войной Беларусь, над которой появляется свободное чистое небо. 27 сакавіка на закрыццё выставы прыедуць яе ўдзельнікі, у тым ліку вучні Карсунскай дзіцячай школы мастацтваў з Расіі. Прадстаўнікі ЮНЕСКА ўзнагародзяць юных мастакоў, правядуць і майстар-клас па лінагравюры для ўсіх жадаючых.